Біблія для маленькіх. Новы запавет. Ісус згубіўся. Ісус рос у Назарэце. Штогод на Пасху ягоная сям'я хадзіла ў Іерусалім, каб там адсвяткаваць урачыстасць. Калі Ісусу было 12 гадоў, то, як звычайна, ён выправіўся з сям'ёй у Іерусалім. На вуліцах было вельмі шмат людзей. Пасля святкавання ўсе збіраліся вяртацца дадому, але Язэп і Марыя не маглі знайсці Ісуса. Яны пыталіся сваякоў і сяброў. Ці вы не бачылі Ісуса? Аднак ніхто не ведаў, дзе ён. Марыя і Язэп моцна ўстрывожыліся і шукалі Ісуса па ўсім горадзе. І вось праз 3 дні яны знайшлі яго. Ён размаўляў з настаўнікамі ў святыні. Настаўнікі вельмі дзівіліся мудрасці Ісуса. Марыя і Язэп абнялі Ісуса. «Мы так моцна хваляваліся за цябе», – сказала Марыя. Ісус ведаў, што Бог – ягоны тата. Ён адказваў: «Я павінен быў пайсці ў дом майго айца». Ісус любіў сваю сям'ю і быў паслухмяным. Ён вярнуўся з імі дадому. З кожным днём ён станавіўся больш моцным і разумным.